Лукашенко дякує виборчим комісіям. И особенно людей вот этих бескорыстных. Назва ансамбля чи комісії? Чому упав мост? Чи ж це переможці? Идентифицированы 365 персонажей. Якое падабенство у Путіна з вар'яткай з Пермі? Вітаем, сябры! У нас апошні студзеньскі выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. На наступны дзень пасля чарговых выбараў самого сябе Александр Лукашенко сустрэўся з генеральным сакратаром СНД Сергеем Лебедзевым, які падчас перадназначэння Лукашэнкі кіраваў місіяй назіральнікаў ад этой арганізацыі. На этих выборах мы стремились сделать, все так демократично, чтобы даже самый последний враг не прицепился к нам. Мы это видели, да? Да, мы старались очень. Я старался не вмешиваться в выборы, не проводить излишней агитации. Вы видели, связано с моей работой. Тут няма чаго і дадаць да гэтых словаў. Увесь працэс быў дэмакратычны і настолькі празрысты, як тая вадкасць, якой Умка пазначыў выбарчы ўчастак. Выказаў Лукашенко падзяку і ўсім членам выбарчых камісій. На экранах я хотел бы поблагодарить нашу Центральную избирательную комиссию и особенно людей, вот этих бескорыстных людей, которые работали внизу, особенно на участках. Вось тут Лукашенко мае рацыю. Тыя члены былі бескарыснымі, бо ніякай карысці народу ад іх не было. Па-расейску это будзе бесполезныя члены, настолькі бескарысныя, што іх імёны зараз нават засакрэцілі. У адказ Лебедзеў таксама рассыпаўся ў кампліментах Лукашэнку наконт арганізацыі гэтых выбараў. Падобна праходзіў гэты выбарчы працэс і ў рэгіёнах. Вось, напрыклад, рэпартаж з так званых выбараў пружанскага тэлебачання. На избирательных участках была организована торговля продовольственными товарами в широком ассортименте и сувенирной продукцией. Праздничную атмосферу сегодня создавали работники культуры и творческие коллективы Пружанского района. Вельмі ж нагадвае прывітанне з далёкіх 70-х або першай паловы 80-х. Таму дзіўна чуць ад людзей, што яны галасавалі за будучыню. Мы голосуем за наше будущее, за будущее наших детей и внуков. У нас их, к слову, 5, поэтому нам это очень важно. Толькі ці будуць удзячныя дзеці і ўнукі за такую будучыню? Як удзячныя зараз тым, хто галасаваў за Лукашэнку ў 1994. А вось назва ансамбля больш падыходзіць да членаў выбарчых камісій. Тут, так кажуць, у самую кропку. Не хавае свайго шчасця і іншая жанчына. Я рада, что живу и проживаю в этой стране, Беларуси. Мне нравятся наши законы, мне нравится жизнь, спокойствие. И я горжусь тем, что я живу и проживаю в этой стране. Цікава, што значыць «жыву і пражываю», якое колькі разоў паўтарае жанчына? Ці это тое самае, што ем і праядаю, і п'ю і прапіваю? А вы як думаеце? Цалкам задаволеныя правядзеннем працэсу на Пружаншчыне і міжнародныя назіральнікі? З Расіі, вядома. Хотела бы отметить, конечно, в первую очередь высокий уровень подготовки избирательных участков. Праздничная атмосфера, хорошее настроение избирателей, активность. Хваліць і не можа нахваліць расійская цётка арганізацыю выбараў. І буфеты, і канцэрты, і афармленне, і кабінкі. Як можа быць дрэнна ў такой краіне? Усё трывала і стабільна. Упэўнена імчымся ў будучыню. Мне это нагадвае выпадак, калі зышоў з рэек цягнік. Сядзіць начальнік і галаву ламае. Чаго так здарылася? Учора ж быў там, парадак усюды. Трава падкошаная, смецце не валяецца, слупкі пафарбаваныя, бардзюры пабеленыя. Хіба толькі бацюшка не асвяціў. Хаця ў Мазыры папа паклікалі, ён нават бэльку для моста асвяціў. Не дапамагло. Абваліўся там пралёт. Пошло. З якой прычыны это здарылася, цяжка сказаць. Але, на маю думку, вінаваты бацюшка. Дрэнна асвяціў. Мы ўжо паказвалі вам працэс асвячэння. Але пабачыў поп, што яго здымаюць, ды лінуў вадой на шкло аўто. Шчодра лінуў. Відаць, этой вады і не хапіла мосту для трываласці. Дарэчы, я згадаў вышэй пра выбары 1994 года. Менавіта тады і скончыліся апошнія выбары. Не варта мець ілюзій. Да дэмакратычных ім было вельмі далёка.
Але ў параўнанні з выбарамі цяперашнімі гэта сапраўды былі самыя свабодныя выбары. Вось і выбралі сабе на галаву. Ды каб толькі сабе, а то яшчэ і дзецям, і ўнукам, і праўнукам. Таму тыя беларусы, што нарадзіліся пасля 10 ліпеня 1994 года, ніколі і не выбіралі сабе ўладу. Выбары адзначыліся пустымі вуліцамі і такімі ж пустымі ўчасткамі. Зразумела, чаго людзей гналі галасаваць датэрмінова. Цяпер можна апраўдацца, што людзі прагаласавалі датэрмінова, таму і не прыйшлі ў асноўны дзень галасавання. Так першы раз адбылося на рэферэндуме 1996 года, калі апошні раз быў афіцыйным сябрам выбарчай камісіі. Тады на нашым участку датэрмінова прагаласавала 90% выбарцаў. Але статыстыку датэрміновага галасавання заніжалі. Магчыма, занізілі і зараз. З адным можна пагадзіцца, сёлетнія выбары былі самыя незалежныя. Бо ад таго, хто і як галасуе, наогул нічога не залежала. Вось толькі праўладны плакат лепш глядзеўся б так. Сапраўды, гэта не толькі наша бяда, але бяда ўсіх нашых суседзяў. І яшчэ адно пытанне ўзнікае ў сувязі з гэтымі так званымі выбарамі. Калі амаль усе пагалоўна прыйшлі прагаласаваць і амаль 90% прагаласавала за Лукашэнку, то чаму тады ў Лукашэнкі так пераймаюцца акцыямі беларусаў замежжа? Аж следчы камітэт пераўзбудзіўся, нібы маладзён падглядаючы за голымі жанчынамі. Основные цели проведения мероприятия – это попытка продемонстрировать так называемую состоятельность руководства группами беглых, дискредитация Республики Беларусь на международной арене, вмешательство в избирательный процесс и срыв электоральной кампании. Ніхто не ў стане лепш за іх дыскрэдытаваць краіну. І калі людзей на тых акцыях было так мала, то якую ўжо шкоду яны маглі нанесці? Однозначно, пераможцы так себе не поводят. Идентифицированы 365 персонажей, принявших участие в сборищах в различных городах. Носятся с этим списком, как курица с першим яйком. Такую титаничную працу провели. А мова якая офіційного представника. Зборища, беглые, сходки, персонажи. Ёсць у кого вучиться. Аж со скуры вывезли, каб выканаць загад галоўна, які з гонором повідомляє про гэта представнику замежного СМИ. Обсуждая этот вопрос, своим разведчикам говорю: ребята, не надо не воевать, сфотографируйте всех. И заявите, что мы их установим. И вот они от страха там будут митинговать против своей страны, а у нас полностью их досье. А тым часам не хапае людзей, каб заняцца справамі, якімі і павінны займацца сілавыя структуры. Таму і адбываюцца розныя трагедыі, бо няма каму іх прадухіліць. 28 студзеня стала вядома пра трагедыю, якая адбылася ў Докшыцах Віцебскай вобласці. Там скончыла жыццё самагубствам 15гадовая вясковая выдатніца. Калі дзяўчына не прыйшла ў школу, яе сталі шукаць настаўнікі. Патэлефанавалі бацькам і даведаліся пра трагедыю. Загінулая Маргарыта вучылася ў 9 класе другой докшыцкай школы. Дзяўчыну характарызуюць як старанную вучаніцу, якой прыходзілася працаваць нават троху больш за астатніх. Маргарыта не жыла ў горадзе, а штодзень ездзіла на вучобу за 15 кіламетраў са сваёй вёскі Тумілычы. Паведамляецца, што нібыта яна ў перадсмяротнай запісцы напісала, што з яе здзекаваліся ў школе. Сярод мясцовых распаўсюджваюцца чуткі, што зыход жыцця звязаны нібыта з-за нераздзельнага кахання. Магчыма, гэтыя чуткі ствараюцца адмыслова, каб схаваць факт булінгу. Цікава тое, што раённая газета нічога не паведамляе пра эту трагедыю. Усё як у Савецкім Саюзе. Пісаць толькі пра поспехі, а дрэннае хаваць. Недарэмна менавіта ў Докшыцкім раёне праводзяць настальгічныя фэсты назад у СССР. У Пермі неадэкватная жанчына напалохала суседзяў, а пасля разграміла пад'езд, пра што паведамляе паблік ЧП ДТП Пермь у ВКонтакце. Інцыдэнт адбыўся ў адным з пад'ездаў дома на вуліцы, якая носіць імя рэвалюцыі. Паводле словаў сведкі, яе суседка прапанавала іншым жыхарам набыць у яе бампер ад аўтамабіля. Калі такая камерцыйная прапанова не зацікавіла суседзяў, засмучаная жанчына разбіла шкло ў пакоі кансьержкі і раскідала смецце ў холе дома. Вот так бывало, придешь в родной подъезд, а здесь красота неописуемая. И ведь некоторых не останавливают ни присутствие камер, ни здравый смысл, ничего.
Аднак на гэтым яна не спынілася. Цяпер яна актыўна перамяшчаецца па мікрараёне і наводзіць свой парадак, стукае ў вокны жыхароў першых паверхаў. Крыкі чуваць на ўвесь мікрараён, распавядае сведка, адзначаючы, што людзі баяцца выходзіць на вуліцу. Людзі ў каментарах абураюцца. А дзе паліцыя? А ім няма справы да этой справы. Чаму я звярнуў увагу на паводзіны нейкай гарадской вар'яткі з расейскай глыбінкі? Бо рыхтык так паступае і кіраўнік Расіі Пуцін. Яго адмаўленне незалежнасці суседніх краінаў, нежаданне захаду гуляць па ягоных правілах выклікалі агрэсію, рэпрэсіі і разбурэнні з боку Расіі, што стварыла праблемы не толькі сабе, але ўсяму навакольнаму свету. Дык чым тады паводзіны Пуціны лепшыя ад паводзін той вар'яткі? На сёння ў нас усё. Да наступнай сустрэчы. Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Усё найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!